Як сам? Нормально. На вакацыю зганяў, трохі адпачыў. Зараз трохі ўліваюся ў працу. Файна. Я сам напрыканцы месяца ў Прагу збіраюся зганяць. У Прагу? Угу. Быў ужо там? Не, упершыню. Упершыню. Я вось кожны раз, калі думаю пра такія вялікія гарады, думаю, што гэта такое, знаеш, месца для турыстаў. Так, але зараз, можа, не такі наплыў будзе. Ну, ведаеш, халаднавата яшчэ. Холодновато, я б сказаў, за цёпла. Бо мы ездзілі ў Славакію на вакацыі, Ага. і там ні халеры не было снегу. Это было вы, напэўна, не ў гарах былі. Ну, наадварот, такі ў гарах. Ну, і там было снегу. Дождж, Ну, чмурыць. каля нуля. Еще і нема дзе пакатацца нават? Там лыжы, сноуборд. Насыпалі трохі ёсць, але там на вышыні, там неяк усё растаяла, потом замёрзла, і там лёд, а знізу лужы. Вот і катаешся так. Цікавыя. Вось. Ну што, пачнем з першай тэмы? Или з вітання? Ужо, ну, тады давай вітацца, раз мы ніякіх моцных, якіх перад... Як это называецца па-беларуску? Прелюдзій. Затравачак. Могу яшчэ пра VR расказаць. Яшчэ пра VR? У тебя штосьці новае з'явілася? Ну, мне больш не нудзіць, здаецца, калі я гуляю яго. Ну так, да гэтага можна прызвычацца, да? Усё добра. Вось, спрабую шукаць новыя гульні, якія цікавыя, каб VR пратэсціраваць. Учора купіў сабе, раюць усе, каяк. Ага. Просто такі Шоу такі. на лодачцы катаешься. Стелс. Стелс? Это не там, дзе ты на лодцы катаешся паміж нейкімі там салдатамі ці щось такое там па стелсу? Не, там просто краявіды. Катаешься в джунглях нейкі, на пляжу. Окей. Может, там і ездзяць салдаты, але я пакуль не знайшоў. Ну, напэўна, тады не тая гульня просто. Не, там такая для рэлаксу. Паглядзець, што да як. Понятно. Прыгожая вода, прыгожыя дрэвы. Мне тут, дарэчы, сказалі, што PS Portal твой мог бы нашмат гарней працаваць, калі б ты падлучыў свой PlayStation па кабелю. А ён па кабелю мяне? І пры гэтым нават забыў Wi-Fi, бо чамусьці ўсё роўна імкнуўся выкарыстоўваць Wi-Fi. Не, у меня PlayStation па кабелю. Гэта добра ўсё. Галоўная праблема была гэта у Wi-Fi. Бо я ж распавядаў, да, у меня роутер ад правайдера, Ага. і там толькі адна антэна, і за гэтага глюкі. Я працягнуў з Мінску свой Kinetic стары, і наладзіў, каб партал праз яго працаваў, там 4 антэны, і стало значна ўсё лепей. Понятно. Ўсё яшчэ даволі такі непрыемна гуляць у сесіёнкі, там у Apex Legends спрабаваў, там бываюць лагі час ад часу. Але вось аднакарыстальніцкія гульні добра. Там добрая, кажа, карцінка, лагаў амаль няма, кайф. Улічваеш, што ён каштуе там колькі, $200, ці Portal. Ну, нормально, я лічу. Ну, тым не менш, без PlayStation ён нічога не можа лічыць. Ну так, гэта дадатак для PlayStation. Калі ты не хочаш сидзець там перад тэлевізарам у адным пакоі, а хочаш там у іншым пакоі, альбо паляжаць, або нешта такое, то Portal довольно-таки добра. Ну, фіг ведае, я калі шчыра больш засычаў у гэтым кантэксце топлю. У яго свая бібліятэка крутых гулень. І на крайняк, можна заўсёды яго прашыць і зрабіць Порталом. У сэнсе кліентам на PlayStation. А яшчэ гуляеш у Switch? Сам не? Бо я не... Дзяўчына моя зараз Зельду праходзіць. Вось, першую. Ну, першую, ну, лічы, хутка пройдзе. Потым на чарзе будзе другая. Ну, я уже нешта нагуляўся ў Switch і ўсё, ляжыць. Яна ўжо ўсіх этих чудовищ абрала. Я сказаў, што, тыпу, пайсці пагана азначае скончыць гульню, дык яна даследуе свет яшчэ, бо ей вельмі падабаецца. Мы так і не павіталіся. Вітаю. Вітаю, шановныя слухачы. Так, давно не было выпускаў. Перапынак сколькі, месяц, можа? Ну, дзесьці так, напэўна. Можа і больш. Так, канал «Праграмісцкі кут», падкаст «Праграмісцкі кут» падкаст. Мы вельмі арыгінальныя ў назвах. Тое, што было працоўнай назвай, засталося, паходу, сама назвай. Ну, там і лога зрабілі, уже назад шляху няма. Ну так, ёсць такі момант. Вось, трохі тэм з'явілася, каб меркаваць, таму захацелася абмеркаваць трошкі. Ёсць, пакуль яны не пратухлі. Яны ўжо крыху, да, пратухаюць. Некаторыя з іх у нас ляжаць даволі доўга. Ну што, пачнем з першай. А першая у нас вось у тым парадку, як яны зараз на бардзе? Давай выбіраць, што б ты хацеў. Ну, мы тут якраз гульні абмяркоўвалі, таму чаму б не? Ну давай, Факторыю. Так.
Расказвай пра свой досвед. Я пабачыў у твітары, што ты упершыню адносна недавно яе запусціў і не заўважыў, як это здараецца з большасцю, напэўна, першага, гульцоў, які запускаюць факторыю першы раз, не заўважыў, як вечар наступіў. Ну, гэта насамрэч быў першы і апошні раз, калі я запускаў. Вось так, кідалава. Не, насамрэч мне больше цікавіла не сама факторыя, а нешта мне ўзнікла пытанне, як там з геймінгам на Linux. Так я наш нативно под Linux. Так. Окей. Вось я адчыніў свой Steam, свой стары аккаунт, які не адчыняў некалькі год ужо, паглядзеў, што у меня там ёсць, паглядзеў, якія ёсць дэмкі і вырашыў запусціць факторыю. Факторія націвна запусцілась, ніякіх пытанняў, усё добра. Там нават на латках можна включыць падтрымку Wayland. Не ведаю, на што ўплывае, але я включу. Бо у меня пад Waylandом усё рануецца. У меня таксама пад Waylandом, але яно запрацавала, я ў улады не палез. Працуе і працуе. Не ведаю, што там яшчэ паляпшаць можна. Я таксама не ўпэўнены, на што оно ўплывае, але тэарэтычна яно проста запускаецца не праз X-Wayland, гэты врапер для X-аплікейшнаў, непасрэдна на Wayland. Па ідзеі, это мусіць палепшыць хуткасць рэндэрынга і гэтак далей, але там не такі складаны рэндэрынг графікі менавіта. Там больш CPU-bound штукі всялякія. Ну так, я вось пачаў шукаць патрошкі ў Steam, што там ёсць для майго ноутбука. То есть ноутбук працоўны, тут відэакарта будавана AMD-шная, і таму гульні толькі такія маленькія могуць ісці. По типу факторії. Глядячи, яка AMD-шка, бо Steam Deck ж на убудованій AMD-шки працює. Мой фреймворк на убудованій AMD-шки працює. І я дивлюсь, яна мене вельми здивила, це факт. Ну, ось мене зацікавило, що я можу запустити. Я пакуль із великих гульняў нічога не спрабаваў, больш-менш. Я паспрабаваў толькі запусціць механік-сімулятор, калі ведаеш такое. Там, де машину собирать треба, ці што? Ага. Ну, працуеш механікам, табе праводзяць машыну, і ты яе чыніш. Ага. Вось, і яна працуе так сабе ў мяне. Ага. Там нейкія лагі, але магчыма можна пакалупацца на ладах і зрабіць трохі лепш. Але ўвогуле зрабіць для сабе такі спісак гульняў, калі, ведаеш, там, працуеш, там, адкінуўся, пагуляў нешта маленькае, без лагаў, без асобых налад. Было б добра. Такі падборка для працоўных ноутбукаў. Ну, факторія туди виходить докладно, бо знову не потребує моцної графіки. Але я потребую процесора. Ну, пакуль, вось факторія і Hotline Miami у мене в бібліотеці ёсць. І я потикав. А Hotline Miami ж, напевно, не нативно на Linux, вона, напевно, протоном раниться. Здається, нативно. Окей. Ну, користуючися випадком, я хочу нагадати, що у нашому білоруському YouTube ком'юніті існує молоточок, який гуляє виключно на Linux. Стрімить на Linux і все робить на Linux, тому, ведаєш, це шмат чого значить. Слухай, я давно його не бачив. Нігде він зник, здається. Він просто у Твіттері зараз не сидить. Мені здається... Я на Ютубі, здається, підписаний і нешто не пам'ятаю його нічого. Давай перевіримо його канал. Це завжди так дивно, коли я сижу на каналі програмістського кута в Ютубі, і він мені сам пропонує поглядати мої сторіс, не сторіс, а це шортс. І вельми дивно бачить свій твар таку крупним планом, коли заходиш на Ютуб. Ну так, молоток, ён же ж на Linux гуляў, ось. Так вось, гэта толькі пачатак. Я пашоў глядзець гульні, я пайшоў глядзець агляды, нейкія артыкулы, што там з геймінгам. І трапіў на адзін цікавы відос на Ютубе, дзе хлопец вырашыў параўнаць даволі такі вялікія гульні, як яны працуюць на Віндзе і як працуюць на Linux. І даволі цікавыя вынікі. Бо ўсё ж такі на Linux вялікія гульні працуюць праз Proton, то есть дадатковая праслойка, а на Віндзе натыўна. І шмат якія гульні працуюць на Linux незначна, але лепей, чым на Віндзе. Он там параўноўваў такія гульні, як Stalker, то есть даволі вялікая, Cyberpunk, Baldur's Gate, напэўна, ну, апошнія гульні, што ёсць. Ну так, я чуў, што ёсць такая вось цікавая, так бы мовіць, карэляцыя. Мяркую, звязана, я не чытаў дасканала, але ёсць у мяне падазрон, што звязана гэта з даволі складанай сістэмай вінды па абратнай сумяшчальнасці, якая, насамрэч, даволі дзіўна працуе часам, але якая ёсць і існуе, і напэўна, пажырае некаторыя патрэбныя рэсурсы, у тым ліку, патрэбныя на запуск гульняў. Іх рэндеринг. Ну слухай, гэта вялікая праблема Вінды, што там адбываецца ніхто не ведае што,
мільярд нейкіх сервісаў, што яны спажываюць, ніхто не ведае, якое там ядро, што адбываецца, таксама ніхто не ведае. Ну як ніхто не ведае, там ядро ці напоўна. Ці можа это ўжо сатарэлая інфармацыя, не ведаю. Ну, дадаюць туды всялякіх AI, магчыма, які скануе ўсё, што адбываецца. Вось, і што, там паглядзеў ён шмат гульняў, што працуе значна лепей на віндзе, гэта Counter-Strike. І гэта паўплываў на статыстыку. Гэта дзіўна. Counter-Strike нативно на Linux запускаецца, хіба не? Сучасны у мяне на увазе, который Go. Я так зразумеў, што ён запускаў усё на Протоне. Усё ж таки на Протоне? Ён натыўныя. Угу. Ён параўноўваў менавіта Протон, мне здаецца, як працуе на віндзе і як працуе на Linux. Дарэчы, праверыў малаточкавы канал, і щось сапраўды іх даўно не бачна было. Дзе з ім? Трэба напісаць яму. Жывем же ж у адным горадзе, я нават не ведаю. Вось. І адно але ў гэтым відэа тое, што ён усё правяраў на відэакартках AMD. Бо як шмат хто ведае, на Linux не ўсё добра з карткамі NVIDIA. Ну так, там былі цёркі. Гэты же знамениты мемчык з Торвальдзам, які паказвае факт NVIDIA, скажем так, за справу. Але, наколькі я ведаю, у апошнія часы NVIDIA палепшае свае пазіцыі на лінуксовай сістэме. Яны штосьці ўжо зрабілі з драйверамі. Ужо, наколькі я ведаю, ужо з праблемамі. Але запускаюць Вейланда там, з чым былі праблемы раней. Вось, но типу, NVIDIA у меня зараз толькі у кампе, так бы мовіць, кампе студыі, там у меня вінда, таму праверыць не магу. На ўсім астатнім у меня AMD або Intel. Ну вось, то бок ён у каментарях спытаў там, у каго NVIDIA, калі ласка, пашарыце вынікі. Што яшчэ пра гульні цікава, я паглядзеў іншы відос ад Linus Tech Talk. Ведаеш такі канал? Да, ведаю. Вось, ён паспрабаваў паставіць SteamOS себе на камп'ютар. Ага. Я, до речі, этот враперы SteamOS на фреймворк так само затягнуць спрабаваў. Чисто из-за адукацыйнага моманту, как бы. Ну, типу, не сам SteamOS, але враперы якія. Яны ж таксама на арче SteamOS базуецца. SteamOS? Я не памятаю. Так, я, ну, як уладальнік стыма, я дакладна ведаю. Ну, слухай, по апісанню я так зразумеў, гэта похоже нечым на NixOS. Ну, не, ну там стейтлес сістэма. Там ёсць, да, нейкія враперы са стейтлесам і гэтак далей. Да рэчы, ты шчыра падбешвае, бо у меня пароля-хранілка, як мы ўжо неяк абмяркоўвалі, даволі такая экзатычная. Яе няма умоўна ў гэтым флетпаке, да, флетпаке ж у асноўным на SteamOS выкарыстоўваецца. Её трэба менавіта праз пакман ставіць. Для гэтага ты адлучаеш, типу, read-only ось, это не складана, але наступны апдейт тебе трэба паўтарыць гэтую аперацыю ўсё роўна, і это, ну, прям дратуе. Вось, і ў гэтым відосе Linus паставіў сабе таксама з відэакарткай AMD SteamOS, і ён больш-менш задаволены сістэмай. Ну так, атрымалася такая сістэма, якая, ну, гульнявая станцыя, якую можна падлучыць да тэлевізора, і добра гуляць, ну, добры інтэрфейс, добра гульні працуюць. Так, я, дарэчы, чуў, што ёсць нават планы нейкай адаптацыі пад Raspberry Pi, каб зрабіць такі тонкі кліент, стрымер з твайго асноўнага кампа, які стаіць, напрыклад, у іншым пакоі, а ты, як у маім выпадку, можаш падлучыць малінку да таго ж праектара, які ў іншым пакоі, і гуляць на ўсю сцену. Ну, гэта нешта падобнае на PlayStation Portal, але... Наадварот? Raspberry Pi. Насамрэч, наадварот. Калі Valve рабіла гэтыя Steam-машыны, у іх жа у тым ліку был Steam Link, так званы. Вось гэта літаральна невялічкая такая прыблуда, якая мусіла менавіта стрыміць гульні з вашай асноўнай машыны. Ну, карацей, я б сказаў, што думкі пра гэта ў іх былі даўно. Я, дарэчы, вельмі чакаю сапраўдны Steam Controller версіі 2.0, бо мне вельмі падабаецца Steam Controller першы, але ён, ну, прям бачна, што он ўсё ж такі стары. Мне вельмі падабаецца, што яны зрабілі са Steam Deck'ам. Вельмі. А ён ёсць? Steam Deck? Контроллер. Контроллер Steam першы ёсць. Ёсць Steam Deck у мяне, і, типу, Steam Deck вообще просто вышэй за ўсе пахвалы. Это вельмі клёва. Хіба што у меня один бампер зламаўся, но это таму, што ён упаў, бо я крыворучка. Вось. Таму так, чакаю Steam Controller другой версіі, яны ўжо нешта там камусьці далі ліцэнзію зрабіць
Хорікам, здаецца, да, кампаніі, далі ліцэнзію зрабіць свой Steam-кантролер, але атрымалася, вядома, бы што, бо гэта Хорі, яны, вядома, і па свічам, што яны такія сабе кантролеры робяць. Ну, слухай, нормальна. Ну, хіба вось гэтыя джойконы, якія Хоріпад, ці як там называецца, а вось той, які быў про кантролер, замена, реплейсмент, ён, по-моему, быў не вельмі. Ну, там можа быць. Вось, ну і да, Steam-кантролер, у тым ліку, по-моему, вось гэты Linus таксама яго аглядаваў і ругаў, і ёсць за што. Ну, типу, без трекпэдаў, гэта звычайны кантролер, ты тады яшчэ і як высветлілася, як звычайны кантролер, ён таксама не вельмі добры. Але, вось як вынік, Valve робіць, ну, аграменную працу над тым, каб зрабіць геймінг на Linux добрым. Факт. То бок атрымліваецца, Proton зараз працуе вельмі добра. Я паглядзеў ProtonDB, гэта ресурс, дзе гульцы ставяць адзнакі, як гульня працуе на Linux праз Proton і на Steam Deck тым ліку. І вось усе апошнія гульні, яны альбо золата, альбо плаціна, той самай, як гэта выйшла, усе гуляюць зараз. Kingdom Come Deliverance, ты пра яго? Так, ага. Kingdom Come Deliverance таксама альбо золата, альбо плаціна, то бок усё працуе добра на Протоне. Так, гэта сапраўды самая клёвая, самая вялікая зараз праблема са SteamOS, Valve на Linux і гэтак далей, гэта розныя мультиплеерныя праекты, бо античыты, якія насамрэч вельмі інвазіўныя, яны могуць ставіцца там кудысьці ў kernel space віндовы, і, ну, вядома, ніхто адаптаваць іх пад Linux, пад новую сістэму не дасць. Нават калі яны паспрабавалі, ну, сэнсе, не збіраецца, але нават калі бы паспрабавалі запихнуць штосьці ў kernel space, напэўна, было б ой-ой-ой, як не круто. Ну, слухай, я веду только одну такую гульню. Гэта быў скандал з Apex Legends, дзе яны публічна адмовіліся падтрымліваць Linux з-за гэтай праблемы. Самае, што цікава, пачакай, это, по-моему, был з Fortnite такі размова, бо Apex якраз такі ледзьве не адзіная мультиплеерная гульня, якая працуе на Linux. Больш не працуе. Больш не працуе? Я не веду. Всё, яны адмовіліся падтрымліваць Linux, бо яны не могуць дадаць сюда античыт. Понятно. Ну, я просто чуў, да, Свіні, як яго па імя я забыў, это ж ён у Эпікі, не? Ці там нейкі Сергей? Я не памятаю. Неважно. Але так, ён яшчэ толькі калі Steam Deck з'явіўся, там былі таксама размовы, што Fortnite на Steam Deck запускацца не будзе, бо По факце, все сводится до античытоў, якія былі напісаны пад вінду, якія, ну, у лепшым выпадку гемарна пераносіць на Linux, а у горшым можа нават і немагчыма ў тым же самым выглядзе. Плюс там увогуле тыя ж протоны і вайны, это ўжо ў нейкім сэнсе, по-мойму, можа трактавацца як нейкая тыпу чыт-сістэма, хаця па факце не. Ну так, ты ж падмяняеш быццам бы сістэмныя файлы. Што я хочу сказаць? Па-першае, адна з апошніх гульняў працуе добра на Linux, гэта Marvel... Rivals? Нешта пра Marvel? Rivals ад Sony, так. Якія, здаецца, это ж ад Sony, по-моему, было. Так, гэта такі Overwatch 3, можна сказаць. Это Overwatch ад Sony. Всё ж таки важно, напэўна, заўважыць. Яна на Linux працуе лепей, чым на віндзе, калі глядзець відос, які глядзеў. І што яшчэ хацеў сказаць, калі Apex Legends зламалі на чэмпіянаце, гэта было недзе год назад, я глядзеў агляды, і адзін з секьюршчыкаў, Pirate Software блогер, ён увогуле казаў, што сістэма распаўсюджання гульняў, як у Apex, яна, ну, прымушае рабіць чыты, бо яна бясплатная, па-першае, па-другое, там вельмі лёгка зарэгістраваць аккаунт, нічога не трэба для гэтага. Ну, ты проста штампуеш гэтыя чыты, і ўсё ў сябе добра, ніхто не замінае занадта шмат. То бок, насамрэч, большае пытанне не ў тым, як зрабіць антычыт, а якую мадэль распаўсюду ў гульні абраць. Калі, напрыклад, там прывязваць да нумара тэлефона альбо, ну, некую верыфікацыю рабіць, каб чалавек не мог рабіць шмат аккаунтаў, ну, чыто будзе значна менш. Вот і рызыкуеш усё страціць. З аднаго боку, а з іншага боку, ты такім чынам зменшыць колькасць аккаунтаў, і на якую, як я разумею, таксама глядзяць у сэнсе інвестыцый там і гэтак далей. Ну, калі ў цябе да халеры аккаунтаў і большая частка з іх гэта чыцеры, ну, хто яго ведае. Але ж адна з метрык як бы ўсё роўна падае. Я пра гэта. Метрыкі гэта так. Гэта метрыкі часта забіваюць добрыя прадукты. Так, я б яшчэ што дадаць хацеў апошняе, напэўна.
Нягледзячы на тое, што ўжо з геймінга на Linux ўсё больш-менш добра, FPS даволі такі добрыя, а у канцы прошлага месяца, у канцы студня выйшаў Wine 10.0, новая версія, які дадаў шмат цікавага. Па-першае, яны дадалі падтрымку працэсараў ARM. Гэта, магчыма, будуць новыя дэвайсы, гэта новыя ноутбукі. І я так падумаў, гэта, магчыма, для макаў добра. Я не ведаю, што з геймінгам на маках, але калі там працуе Wine і на новых гэтых працэсарах M1, M2, M3 будзе гэта працаваць, гэта будзе круто. Ну, наколькі я ведаю, да з'яўлення Apple Silicon працэсараў Wine працаваў на Intel, вядома, хіба што з іншага боку не вельмі актыўна ён выкарыстоўваўся людзьмі, якія карыстаюцца Mac'ом. Бо літаральна неяк мне здаецца, я шукаў штосьці нейкую інфармацыю, і это было прям вандроўка, прыгода па інтэрнету знайсці, бо звычайна яны там Wine-based дыстрыбуціў нейкі платныя выкарыстоўвалі, Crossfade, штосьці там такое, не помню, як называецца. Вось, але відавочна, да, ўсё зусім змянілася пасля таго, як з'явіліся Apple Silicon. Не магу не адзначыць, што ўсё роўна пры гэтым працавала Factorio. Ну, я так разумею, это ўжо дзякуючы разеце, але тут я таксама не зазіраў глыбока, чаму яно працуе, але працуе. Вось, таму з падтрымкай працэсараў ARM, калі карыстальнікі Apple змогуць спампаваць кліент з тым і запусціць любую гульню, гэта будзе шикарна для іх. Ну і для геймінгу увогуле. Я гляджу, Wine яшчэ і Wayland цяпер пачынае падтрымліваць. Ён падтрымліваў яго і раней, я так разумею, але зараз гэта па дэфолту. Ну, калі па дэфолту, это значыць, што яны ўжо ўпэўнены. Дадаць яшчэ трохі фепісаў. То бок мінус една пракладка, і гэта больш фепісаў, гэта таксама круто. Ну, трэба адзначыць, што дзякуючы Протону, Valve, Wine так развіваецца, бо па факту Proton гэта Wine і начал просто з нейкімі дапіламі Valve, якія па крышачку там бэкпорціцца ў Wine у тым ці іншым выглядзе. І калі адчыніць рэпазіторый Протона, то Wine просто як сабмодуль яго стаіць. Яны выкарыстоўваюць яго. Понятно. То бок з'явіцца новы рэліз Wine, ён хутка з'явіцца новым Протоне, так што Linux геймеры чакайце фэпісаў. Там ужо нават я штосьці чуў, што нават пра VR размовы вядуцца. Нарэшце запусціць. Хаця не уяўляю, як гэта зрабіць. Хаця, з іншага боку, Steam ужо выпусціў в маркет Oculus Steam Link ужо нейкі час, як ужо больш за год, калі не памыляюся. То бок тэарэтычна такім самым чынам ён разблакаваў сабе магчымасць падлучацца да Steam, мінуя бібліятэкі Oculus. І таму такім чынам вызваліў па факце Oculus з лап меты, і у тым ліку можа цяпер патэнцыйна працаваць над тым, каб запускаць VR на Linux. Ну, з VR ўсё ж такі вялікае пытанне, што не шмат гульняў там. Ну, і вельмі асцярожная кампанія кладуць туды грошы. Вядома, VR сам па сабе даволі нішавая, а VR на Linux. Ну, калі Valve будзе працаваць над гэтым, там выпусціць новую Half-Life, яшчэ адну VR, працяг Алекса гэтага. Можа, яшчэ якія гульняў? Не думаю. Dota ў VR. Не думаю. Все ж такі яны зрабілі курс на Linux, яны, здаецца, на Windows вяртацца не будуць, тым больш, што няма нагоды ніякай. Ну, сэнсе, яны будуць падтрымліваць далей Windows да тых часоў, калі раптам Microsoft не зусім не зробіць штосьці такое, што прасцей будзе забіць, мне здаецца. Я агулам вектарам Valve вельмі задаволены, прычым это не толькі сёння, это даўно. Тое, што яны вельмі імкнуцца вызваліцца з вінды і вельмі развіваюць open source вакол гэтага, это вельмі клёва. Так, і таму я пачаў думаць пра тое, як купіць можа камп'ютар гульнявы, але нікуды яго ставіць. Ну, я нават купіў, і я зноўку глядзі мінулы выпуск, можа нават уже адчуў невялічкую шкоду, што ён у мяне ёсць, ён вялікі, ён грэецца. Можна было бы сціся сучасным ноутом. Ну, і калі, гледачы, вы ведаеце нейкія маленькія гульні, які можна запускаць на Linux на працоўным ноутбуку, то бок без падрабаванняў добрага відэо, пішыце ў каментарыі, што, акрамя Factorio, існуе. Ты просто недастаткова пагуляў Factorio, мне здаецца.
пагуляй яшчэ. Слухай, там нейкі ўзровень узнік, 3, можа, 4, дзе там трэба перабудаваць разбурную базу, і я паглядзеў, там працы столькі, думаю, ай, халера яго. Чакай, так ты толькі навучанне праходзіў? Ну так. Ладно, понятно. Але я просто мушу адзначыць, што гульня, яна, ну, як праграмаванне просто. У цябе дзесьці пастаянна вылазіць нейкая легасі, якое табе трэба выправіць. Вось, папрацаваў, потом пагуляў гульню па працу, потом пайшоў паглядзеў серыял пра працу. Так, Саша такім чынам намікнуў на серыял «Северенс». Дарэчы, ваш пакорны слуга, то бок я, удзельнічаю агучкі, а сама наша каманда робіць збор на агучку другого сезона. Працы шмат, уся праца робіцца камандай, пераклад, агучка, монтаж, гэтак далей. Усё это займае, конечно, шмат часу. Але трэба адзначыць, што вось па пятніцах звычайна выходзіць эпізод другого сезона. Ужо, мне здаецца, па-моему, было максімум аўторак. Людзі, якія залілі грошыкі, ужо могуць глядзець па-беларуску ў агучцы. Ну і субтытры звычайна даступны на наступны ці праз дзень. Слухай, што з першым сезонам? Першы сезон... Цалкам гатовы? Не, яшчэ не цалкам гатовы. 7 серыя выйшла недавно таксама для платнікаў. Так што засталася 8-9, амаль цалкам. Фактычна, калі я не памыляюся, я, здаецца, быў апошнім, гук запісаны, так што, магчыма, нейкія яшчэ правачкі будуць і рэліз. Ну то добра. Людзі, глядзіце, распаўсюджвайце і, калі хаціце, можаце заносіць грошакі. Грошакі ўсе любяць. Праца сапраўды зроблена шмат, таму будзем вельмі ўдзячныя. Давай паглядзім на іншую тэму туды. Так, што там у нас далей? Давай, ты хацеў пра Гаюна, напэўна, штосьці пакрычаць. Калі раптам вы не сидзіце ў твітары... Давай, ты будзеш на яго казаць дрэннае, а паспрабую яго абараняць. Так. Добра. Калі раптам вы не сидзелі ў твітары і не бачылі маіх гневных пастоў, што Гаюн пацёк, наколькі кепска ён пацёк, то вось буду зараз распавядаць. Ці помніш ты дакладныя даты, калі это адбылося? Ну, слухай, здаецца, тыдні 2 таму. Да менш. Зараз. Ён спыніў працу, калі? 7 лютага? Сёння 16, калі што. Ага. 5 лютага адбыўся... Я не магу сказаць, што гэта адбыўся ўзлом. Гэта уцечка была. Вось. Праект «Беларускі Гаюн» вядомы тым, што вельмі на старце паўнавартаснай гэтай вайны дакладваў абстаноўку на землях Беларусі з ваеннай тэхнікай расійскай і, мяркую, згуляў, так бы мовіць, важную ролю у пачатку вайны. Выйшла так, што, карацей, праект спачатку зліў усе даныя, сваіх карыстальнікаў, мне, калі шчыра, вельмі балюча крыху пра гэта казаць услых, але як працаваў беларускі Гаюн на пачатку вайны? Людзі, якія заставаліся ў Беларусі, на сваю страху і рызыку, рабілі нейкія здымкі, тэхнікі, гэтак далей, дасылалі у бота Гаюна. Як звычайна працуюць боты, насамрэч, это не толькі пра Гаюн справядліва, это зазвычай так адбываецца ў розных техпадтрымках, гэтак далей на базе ботаў Тэлеграма. Паведамленні, якія трапляюць у боты, перасылаюцца ў чат, дзе сядзяць адміністратары, якія гэтыя паведамленні неяк апрацоўваюць. І праблема ў тым, што доступ да гэтага вось чата атрымалі беларускія службы. І там была ўся гісторыя, усе паведамленні ўсіх людзей, якія дасылалі, калі бы то не было паведамленні ў гэты бот. Я спадзяюся, нікому не трэба казаць, чым гэта на самой справе чаравата, што можа адбыцца з людзьмі. Вось. І адбылося гэта, я бы сказаў, вельмі дзіўна. Было некалькі, я не ведаю, як назваць, недаглядак у бяспецы. Мне шчыра, мне здаецца, спецыяльна так часам, можа, не зробіш. Але адбылося наступнае. Спасылка на гэты вось чат, дзе збіраліся паведамленні, дасланыя ў бота, была адна, ніколі не аднаўлялася, публічная спасылка існавала, карацей. У сэнсе, табе дастаткова было націснуць на гэту спасылку і трапіць у гэты чат. Гэта спасылка была згенерирована ў 22 годзе, трапіла у тым ліку у людзям, якія знаходзіліся ў Беларусі. Другое пытанне, навошта такі чат трапіўся? Працавалі людзі, якія знаходзіліся фізічна ў Беларусі, но шчыра не лічу это самай вялікай праблемай. У наладках гэтага чата
не стаяла птушка, не паказваць гісторыю людзям, якія толькі што падлучыліся да гэтага чата. Бот перакідваў паведамленне літаральна форвардам, у сэнсе перасылаў. Такім самым да паведамлення была падлучана метаінфармацыя, з якога аккаунта гэта паведамленне было адпраўлена. Гісторыя гэтага чата ніколі не чысцілася. І такім чынам, літаральна за некалькі гадзін, пакуль усе спалі, беларускія службы атрымалі доступ да усіх гэтых паведамленняў. І людзі, якія не ведалі, не тэхнічна падкованы, фактычна пазлівалі свае тэлеграм-аккаунты службам. Пры гэтым лічу, што гэтага лёгка можна было ўмыкнуць, літаральна правёўшы 5 хвілін, так сказаць, рэвізіі. Вось. Это я вельмі стрымана расказваю, бо меня уже час прайшоў, мяне бомбіла, мяне моцна бомбіла. Зараз мне ўсё яшчэ, канешне, бомбіць. Але я, намагаюся больш-менш спакойна пра гэта расказваць. Слухай, па-перша, мы не ведаем, наколькі шмат інфармацыі ўцекло і наколькі шмат там было захавана. Па-мойму, уже сказано было, што это была ўся гісторыя самай камандай Гайна. Наколькі гэта ўся, што такое ўся? Яны ж нешта фільтравалі, нешта адкідвалі, магчыма, нешта і выдалялі, а магчыма і не. Колькі там карыстальнікаў, колькі там паведамленняў, гэта, інфармацыя не вельмі вядомая. Таксама невядома, наколькі аккаунтаў жывых з тых, хто дасылалі гэта паведамленне. Гэта шмат людзей усё яшчэ, нават адзін чалавек гэта шмат, але памеры праблемы, не надта вядомая. Другое, што хацеў сказаць, багі на прадакшане заўсёды здараюцца. У кампаніях любых памераў з любой колькасцю аўдытаў. То, што нешта здарылася, гэта, нармальна. Я лічу, што гэта ненармальна. Зноўку, я нічога не сказаў, калі б гэта была нейкая спецыяльная аперацыя службаў, потому як нават сацыяльныя там нейкай інжынеры дабыць нейкую спецыяльную спасылку, нейкі аккаунт, што-небудзь, але ж, як сказаць, памягче. Мне здаецца, што настолькі безадказна паставіліся да бяспекі людзей, якія давалі важную інфармацыю, якія па факце рабілі гэты праект, нельга было ставіцца так бяспечна. Зразумела, што заўсёды можна зрабіць усё лепей. Тым больш, калі ты глядзіш на праблему, якая адбылася раней. Можна зрабіць рэтраспектыву і падумаць, вось тут можна было зрабіць інакш, тут інакш. Другі момант, што мы не ведаем, колькі нападак было пазбегнута. Як кажуць, як оно бывае. Калі табе атакуюць, то ты можаш адбіць тысячы всякіх нападак на цябе, пасылак і іншага, і толькі адна цябе заб'е, што і адбылося. То бок мы не ведаем, як доўга, як якасна змагаўся Гаюн з нападкамі спецслужбаў. Але дастаткова было проста 5 хвілін выдзеліць на гэту увагу. Я чаго бомблю? Літаральна ў тым самым паведамленні было написано, дайте я процитую навод, пробачьте по-российски, бы так и написано. Также настоятельно рекомендую всем, кто пользуется аккаунтом в Телеграме длительный период, удалить его и создать новый. И рекомендуется так делать хотя бы раз в год, пробачьте. А сам ты раз в год что ж ты зрабіў? 3 гады эта спасылка існавала. 3 гады ўсё было добра. Ага. Насамрэч, вельмі лёгка нейкі фейл абмяркоўваць і закідваць каго-небудзь гаўном. Заўсёды можна знайсці, што зрабілі лепш. Але ж, калі выяўляецца некая праблема, як гэта пісалі, трэба не шукаць вінаватых і думаць, што можна было зрабіць лепей, а паляпшаць усё ў той сітуацыі, якой ты зараз знаходзішся. То бок паменшыць рызыкі, калі магчыма, паменшыць ушчэрб нейкі, і падумаць, што рабіць далей. Так от і справа, што я думаю, што лепей ніхто не зробіць, бо няма адказнасці. Ты падставіў людзей, і ты, табе сорамна ў лепшым выпадку, калі ў тебя, собственно, ёсць. Адказнасць нічога не зменіць. Чаму не зменіць? Калі ты ўжо рызыкуеш сваёй галавой... Допустим, пакараць яго неяк, і што?
Ну, не, да, тое, што адбылося, не зменіць, але зменіць падыход. Тыпу, калі ты ведаеш, што цябе за гэта нічога не будзе, уласна табе. Ну, так можа і напрягацца то не варта. Слухай, а калі ты ведаеш, што цябе там нешта зробіць і тут нешта зробіць, ну, можа, тады ўвогуле не трэба напрягацца? Нават не ведаю, што табе адказаць. Ну, так, напэўна, хата з краю, то вельмі зручна. Я б хацеў жыць у такім зручным свеце, але мне не дазваляюць. Ну, то бок, калі ты нешта робіш, от табе патрэбна нейкае адчуванне бяспекі, да, што вот ты можаш тут сцець, ты можаш тут нешта рабіць, і, ну, так будзе прасцей, так ты не будзеш выгараць. Калі ты ведаеш, што, ну, па-першае, нешта здарылася, ты не ведаеш, што ён адчувае, так? Ты не ведаеш, магчыма, яго сяброў за гэтага таксама зараз зажопяць, ну і капец. Мы не ведаем, якую ён адказнасць несе, ўсё-такі, як это, арганізацыя, скажем так, даволі-такі закрытая. Што ж, давай тады абмяркуем, што можна было б, што лепей зрабіць, чтобы не трапіцца ў такое ў наступны раз. З боку удзельнікаў альбо з боку арганізатараў? Ну давай, мы ж айцішны падкаст пра праграміраванне і гэтак далей, давай з боку з нашай, так мовіць, экспертызы паглядзім. Якія можна зрабіць вынікі, да. Ну, што палепшыць у наступны раз, калі гэты наступны раз раптам здарыцца? Ну, па-першае, як ты і казаў, гэта не павінна захоўвацца інфармацыя пра людзей, то есть максімальная ананімізацыя. Больш галоўна для цябе гэта сама інфармацыя, а не тое, хто яе адправіў. Так. Ну, ладно, пачакай. Я думаю, што тое, хто адправіў, таксама мае сэнс. У тым выглядзе, што ёсць крыніцы, якія, ну, даюць ложную інфармацыю, напрыклад. Ёсць, але... Ну, трэба рабіць нейкі алиас для такіх людзей. То есть хэш. Ты атрымаў паведамленне ад... Ну, хэш. Крыптастойкі хэш. Ну, у сэнсе, які выкарыстоўваецца ў крыптаграфіі, у тым ліку, бо ён не дазваляе ўвогуле атрымаць першасную інфармацыю, на базе якого пабудаваны хэш. Але пазваляе ідэнтыфікаваць у наступны раз, то бок, калі да цябе звяртаецца такі самы аккаунт, яго хэшы супадуць. Ну, гэта як з паролямі працуюць. Ну, так. А другое, гэта, магчыма, размеркаванне дадзеных. То таксама пра што пісалі. То бок, ты атрымліваеш інфармацыю праз Telegram і захоўваць лепей у іншым месцы. Што такое іншае месца, я пакуль не ведаю. Ты ж ведаеш, што чым больш кропак у сістэмы, тым больш месца, дзе яны могуць быць адказанымі, ну, адказастойкімі. Патрэбна, каб яны былі адказастойкімі. З другога боку, калі больш кропак, то больш кропак атакі. Вось, я пра гэта хацеў сказаць. Ну, то... Ну, трэба думаць, то есть з аднаго боку, калі ты ўсё захоўваеш у Тэлеграме, напрыклад, так? Ну і ўсё-такі Тэлеграма гэта сістэма, якую уклалі там мільярды даляраў, напэўна, на распрацоўку, там трохі ёсць бяспекі і адказастойкасці і ўсяго. Ну, я шчыра на самой справе як-то разумею, чаму Telegram тупа большасцямі карыстаецца, любы іншы інструмент выклікае падозра. Калі ў цябе у беларуса на тэлефоне пабачу сігнал, напэўна, адразу red flag, напрыклад. Вось, таму самае галоўнае, да, было замаскіравацца так, быццам ты звычайны чалавек. Зразумела, чаму Telegram. Ці бяспечны ён? Ну, я шчыра не ўпэўнены, як мінімум, простое, што ёсць дакладная сувязь паміж чалавекам і яго нумарам. І, ну, існуюць месенджеры, якія прапануюць рэгістрацыю аккаунта без такой інфармацыі, напрыклад. То бок не патрабуюць ні імя, ні, пасі Божа, пашпарта, ні нумара тэлефона. Яны існуюць, і бяспечней, канешне, было б выкарыстоўваць штосьці такое. Але, як мы ведаем... Там заўсёды праблема з UX, UI. То есть усе гэтыя вельмі секьюрныя праграмы, там вельмі складана зарэгістравацца, там яны звычайна выглядаюць так сабе, што немагчыма карыстацца, і пробуй знайсці, як там камусьці напісаць. Все ж такі рашэнне з нумаром тэлефона гэта значна ўсё спрашчае. Табе лёгка знайсці чалавека, лёгка стварыць аккаунт. Мы калісь гадоў 10 назад з сябрамі абмяркоўвалі, і магчыма, калі ты жадаеш з кімсьці паразмаўляць пра нешта, можна, знаеш, што выкарыстоўваць. Тое, што мы абмяркоўвалі на прошлой тэме, нейкія гульнявыя чаты. Напрыклад, ты заходзіш там у пакой по Counter-Strike, 5 чалавек, нешта абмяркоўваеш. Там нічога не захоўваецца. Ну, там пры гэтым лішнія вушкі ёсць. Так, если 5 сваіх. Окей. Ідэя цікавая.
Так што ёсць чаты не толькі ў праграмах для Але чату. здаецца же ж зараз абавязак ледзьве не ва ўсіх, хто прапануе паслугу чату зберагаць логі, не? Я не ведаю. Але Ну, дакладна это можа пытанне, дзе яны захоўваюцца. Окей. Тут яшчэ цікава, канешне, як гэты чат працуе ў сэнсе, ці перадаецца ён plain тэкстам, ці ўсё ж такі там хаця б спец які-небудзь ёсць пасярэдзіне, тоже Ну так. А ты, ну, у тебя звычайна няма такого доступа, калі толькі сам не прасніфаеш трафік сабе, і ніхто гэтым займацца не будзе. Так што не давай парад, якія могуць не апраўдаваць свае чаканні. Не, гэта не парада, гэта мы так калісь думалі просто про гэта. Not a financial advice, да? Як зараз робіць прыпіску. Як просто нестандартнае рашэнне нейкае. Так, увогуле, пра бяспеку ГНА. Атрымліваецца, што ёсць 3 такіх крокі, дзе гэта ўсё працуе. Першае, это ўваход, то бок гэта чат, які можна зламаць. Гэта, магчыма, нейкі трафік, як яно перадаецца, і месца, дзе захоўваецца. І зараз атрымлівалася, што ўсё было ў адной праграме, таму атрымалася ўсё зламаць. Я думаю, праблема не ў тым, што оно было ў адной праграме. Я думаю, была праблема безадказнасці. Ну, я не ведаю, як это патлумачыць. Ну, типу... То бок была спасылка на месца, дзе захоўваецца гісторыя паведамленняў. Якую можна было бы выключыць адным клікам. Калі ты пра гэта памятаеш, ведаеш і... Хаця бы один раз за 3 гады у такім праекце. Ну, за 3 гады ты забудзеш уже, што ты стараў. Так, блин, серьезно, чек-лист. Раз у 3 месяца календарик поставить себе, напоминалку, что зрабіць. Проверить спасылки, обновить. Проверить там наладки бяспекі ўсіх сваіх чатаў. Не праедзеш ні адзін. Угу. Ну, вось такі чек-лист зрабі. Складана? Ну, магчыма, уже не складана, но уже не трэба. Ну, уже не трэба, да. У выніку проект беларускі ГН спыніў сваю працу. Я б не сказал, что это прям зараз моцная як-то потеря, прабачце. Страта, да. Бо навіны, якія зараз публікаваліся ў гэтым канале беларускага ГНА, яны, як мне здаецца, непасрэднай ценнасці там для нейкіх разведак, прасці господі, не маюць. Магчыма, яны мелі. На самом пачатку, калі, прабачце за мой французскі, усе былі яшчэ і слажанай працы яшчэ, магчыма, не было. Зараз гэта інфармацыя, я б сказаў, яе можна даведацца звычайна з іншых крыніц, яна не такая ценная, як была спачатку. Я прааналізировал просто контент на пачатку і зараз. Таму сцвярджаю, што напэўна зараз это не тое месца, якое нам неабходна. Ну так, ён зрабіў шмат добрай справы. Ён магчыма выратаваў шмат людзей. Магчыма загубіў яшчэ. Магчыма, кагосьці загубіў. Цяпер. Але зараз такі час пасля выбараў Амерыцы, што хто яго ведае, што будзе далей, магчыма, вайна і скончыцца. А можа і наадварот распаўсюдзіцца і будуць патрабавацца іншыя рашэнні. Давай далей. Што тут далей? Вяртанне пебла? Давай, раскажы пра пеблы. Ой, пеблы, это моя любоў. У тебе быў? У меня быў пебл, самы першы, пебл класікі, ён, по-моему, называўся ці як. Яны, канешне, былі вельмі нелепыя, я бы сказаў, такія амаль дзіцячыя, але божухна, яны не мелі тую філасофію, якую мы з табой мусім захапляцца, ведаючы наша любоў да лінуксавых і так далей. Пеблы — гэта адні з першых смарт-гадзіннікаў, якія з'явіліся вельмі даўно, яшчэ да таго, як з'явіліся Apple Watch, існавалі хіба што фітбіты, наколькі я памятаю. Фітбіты — гэта былі такі браслеты-шагамеры, якія нават не мелі дысплея, падлучаліся вельмі дзіўным чынам праз 3,5 джек да вашага тэлефона, синхронізироваліся з праграмай і так далей. А тут прям гадзіннік, які выконваў ролю гадзінніка, меў на сабе e-ink-дысплей з даволі крутой хуткасцю абнаўлення дысплея, то бок ён не быў як звычайнай чыталкі, што, ну, это заўважна, тыпу пару секунд ён перамалёўвае старонку. Магчыма, это ўсё ж такі LCD, хаця дайце мне згадаць, ну, таку монахромны LCD. Як часта ты яго сілкаваў? Раз на тыдзень. Ну, калі ён толькі з'явіўся, раз на тыдзень. Там з часам, канешне, батарэйка стала горш, а потым у мяне, паходу, перацёрся вядомая балячка пеблаў. З часам у іх пераціраўся дысплей шлейф, і яны пачыналі всякую фігню ухту паказваць. Засталіся яны, вядома, ў Беларусі, я ўжо нічога з імі зрабіць не магу. Але так, мінус у іх быў прапрыетарны нейкі раз'ём для зарадкі, плюс ён быў магнітны. Вось.
У тебе была магчымасць спакойна паставіць сабе сішны SDK, у тебе была магчымасць таксама і JavaScript нейкія там праграмы паспробаваць набрасаць. У тебе былі графічны дызайнеры для watchface'аў, магчымасць загнаць. Агулам даволі такі нердскі гадзіннік, які можна неяк хакаць, так бы мовіць. Шчыра падабаўся, бо это было вельмі такі, я б сказаў, нават UX на UI, ён быў даволі арыгінальным, нават па сённяшнім меркам, я бы это так назваў. Слухай, ён быў апенсорсны, так, не? Не зусім, наколькі я ведаю. Аперацыйная сістэма была напісана внутрях Pebble і была closed source, але, дарэчы, собственно, чаму Pebble вяртаюцца? Да, трэба ж трагічку гісторыю распавесці. Пеблы, на жаль, не вытрымалі канкурэнцыю, калі з'явіліся Apple Watch і прадаліся Fitbitу, які пасля выкупіў Google. І на днях, ўжо не так блізка, як хацелася бы, у сэнсе, не умоўна учора, а там пару тыдняў таму, Google адкрыў аперацыйную сістэму Pebble OS у open source, і арыгінальны стваральнік кампаніі Pebble сказаў, што ён вельмі ўдзячны і ён збіраецца вяртаць Pebble, make Pebble great again, так бы мовіць. То бок гэта быў яшчэ адзін прадукт, які забіў Google. Чаму не? Пеблы памерлі, іх яшчэ фактычна Fitbity забілі. Яны выкупілі кампанію, але хутчэй як інтэлектуальную. І карацей, ім было не цікава развіваць непасрэдна накірунак Pebble. Мадэлі канкрэтна ўжо памерлі тада фактычна. Слухай, зараз у цябе ёсць нейкі смарт-гадзіннік? Так, я карыстаюсь зараз Гармінам, але апошнія некалькі дзён я ўвогуле не карыстаюсь, мне крыху дзіўна немее палец на левой руцэ. І я ў тым ліку зняў гадзіннік, бо я не да канца пакуль разумею, што адбываецца, але быццам бы становіцца лепей, таму да лекара пака не дайшоў. Слухай, у мяне ніколі не было смарт-гадзіннікаў. Я ніяк не магу зразумець, навошта мне патрэбен. Мне заўжды падабалася, па-першае, сама функцыя гадзінніка, мне зручна ўсё ж такі мець гадзіннік на руцэ стала. Мне прям зараз вельмі незручна, калі я не нашу гадзіннік. Па-другое, мне падабаецца наладзіць апавяшчэнне. Я, звычайна, не ўсе апавяшчэнні, але толькі важныя там пакідаю. І ты не даставаючы телефон, можаш пабачыць, што там адбываецца, што там тебе пішуць, ці трэба табе прям зараз рэагаваць. Калі ты чымсьці занят, это даволі зручна. Хотя и иногда бывает, хочется поставить Do Not Disturb, бо крыху зашмат паведамленняў розных. Вось. І, трэцяе, ўсё ж такі, не гледзячы на тое, што зараз у мяне са спортам крыху цяжолыя стасункі, агулам я ім перыядычна займаюся, і, гэта цікава аналізаваць твой стан, здароўя, праз паказнікі, там, розныя ў Гарміна даволі шмат цікавай статыстыкі, і ты можаш, ты прям бачыш, параўноўваеш, што бок я бачу розніцу паміж, калі я крыху ў запушчаным стане, і калі я у больш добрым стане, я бачу розніцу ў паказніках падчас заняткаў спортам. І сон таксама трэкаецца, але вось сон я настолькі моцна не аналізаваў. Трэба адзначыць, што Гарміны, напрыклад, у іх ёсць, у маіх Гармінаў, як мінімум, ёсць паказальнік Body Energy, яна вылічваецца там наколькі я чытаў, што там нават інтэрвалы паміж ударамі сэрца лічацца, там щось такое. І ён, як абсалютнае значэнне, яно там вар'іруецца ад 5 до 100, як абсалютнае значэнне, яно не вельмі табе дапамагае, калі шчыра, але тым не менш, калі гадзіннік паказвае 5, я прямо упэўнена мог сказаць: все, мне, прабачце, жопа, мне трэба ісці спаць і гэтак далей. Это адчувалася. Вось я заўсёды здзіўляўся, наколькі гэты паказальнік вельмі дакладна паказваў. Калі там 5, хутчэй за ўсё, я тут ужо паміраю, мне трэба ісці спаць. Вось як Гарміны, так я бачу, гэта як такі аксесуар для спартсменаў. Калі там займаешься у сілоўні, то адсочваць там сардэчны рытм, всякае такое, калорыі, магчыма. Гэта можа быць і так. А для вось, звычайнага жыцця мне заўсёды не падабалася, напэўна, две рэчы в гэтых гадзінніках. Тыя ж Apple Watch, яны выглядаюць кашмарна просто, я не ведаю, як гэта на руку можна надзець. Па-другое, гэта амаль увесь свет з табой не згодны.
Яны нічога не разумеюць. Я з тобой цалкам згодны, но асабліва ў пункце батарэйкі, таму, дарэчы, таму Pebble былі вельмі клёвымі, бо трымалі тыдзень дзесьці. І гарміны мои таксама, я іх вельмі люблю за тое, што іх заряджаць трэба не кожны дзень, а калі зноўку калі яны былі новыя, яны так тыдзень трымалі, зараз дні 4, але важна, што не кожны дзень іх трэба ставіць на зарядку, бо я вось да, я так я забываў бы іх назад. Вось калі даведаўся, што некаторыя гадзіннікі трэба кожны дзень заражаць, я такі, навошта мне гэта трэба? У мяне вось класічныя гадзіннікі са стрэлкамі, так, я там 10 раз у год, магчыма, трэба мяняць батарэйку, я такі забываю і мне лень і не хачу. Калі кожны дзень заражаць, нафиг. І вось калі вернецца Pebble, і ён будзе выкарыстоўваць гэты экран, ён будзе такі захоўваць энергію, і заражаць можна будзе, даволі такі, можа раз на месяц, калі зробяць, гэта будзе вельмі добра. Я думаю, что да, я не думаю, что раз на месяц, конечно, бо няхай энергаэфектыўнасць пасунулася з тых часоў. Прям моцных скачкоў не было ўжо, бо акумулятары былі па факту тымі ж. Таму, калі яны пакінуць такі самы дысплей, наўрад ці яны там прям моцна выйграюць. Хутчэй за ўсё, 1,5 тыдні можа быць больш рэальная лічба, якую можна дасягнуць, але, напэўна, з павелічэннем функцыянала іх гэта лічба будзе таяць. Аднак зноўку, калі яны будуць працягваць выкарыстоўваць свае дысплеі, у них же з'явіліся менавіта такія каляровыя дысплеі, да, там не шмат колераў, реально не шмат. Каляровая папера? Так, там вельмі не шмат колераў, 6, 8, щось такое, па-моему, калі не памыляюсь. Это было яшчэ перад тым, як яны памерлі ў першы раз. Спадзяюсь, у апошні. Так, яны ўжо вынайшлі гэты дысплей. Ён был файны, насамрэч, наколькі я могу судзіць з відэа там і гэтак далей. Мне падабалася, мне хацелася, хіба што не паспеў я ўсё ж такі за канечнаму выніку і не выпусцілі большую частку гэтых гадзіннікаў. Тым не менш, та ідэя багатая, яны зрабілі его даволі хуткам. Ён ўсё ж такі каляровы, дазваляе дадаць нейкую дадатковую тыпу візуальнае афармленне нейкае гэтак далей. Пры гэтым спажываць батарэйку ён мусіць нашмат менш, чым звычайныя LCD-экраны рознага кшталту, будь то LED нават. Таму вера ў тое, што яны штосьці могуць зрабіць ёсць, я гатовы несці грошы, бо я прям чакаю ад іх нейкіх новых рэчаў, будзем паглядзець. Цікава яшчэ будзе, які будзе прайс, бо я не бачу на навінах нічога пра кошт. Бо яны яшчэ, наколькі я разумею, пакуль працуюць са старымі жалезкамі, тымі, якія ёсць на руках у людзей. Я так разумею, што над новымі гадзіннікамі яны відавочна думаюць, але яны яшчэ нічога не прадстаўлялі, таму рана судзіць. Увогуле, выглядае гэта так давольна цікава. Дызайн мне нагадвае нечым, можа, Casio, такія старыя лічбавыя гадзіннікі, але более трошки такое... То я так разумею, на Pebble Steel версію зараз глядзіш? Яны сапраўды былі больш, так бы мовіць. Я на навіне гляджу першы малюнак. Яны... Дай зазірну, што там менавіта за малюнак. Самы першы? Не, чакай, гэта іх новая версія, это Pebble 2, по-моему, мусілі быць, ці што. Яны выглядаюць амаль як мае, але крыху больш сучасныя, што ли. Карацей, это, по-моему, тая мадэль, якая яшчэ не выйшла у выніку, але это был апгрейд да той мадэлі, якая была ў мяне. Дарэчы, іх чорна-белы тут дысплей бачу на выяве. Цікава. Мне здаецца, для гадзіннікаў дастаткова. Я думаю, што 6 колераў ўсё ж таки крыху лепей, бо дазваляе, ведаеш, дадатковую тыпу мову весці з карыстальнікам не толькі праз там пункты меню і там гэтак далей, але яшчэ і праз колеры дадаткова несці нейкую інфармацыю. Я думаю, яна там не лішняя, мільёны колераў, мне здаецца, ўсіх якраз такі можа і не трэба гадзінніку, але вось некалькі дадатковых колераў, каб пазначаць штосьці варта мець. Яшчэ, конечно, цікава, што яны тут засунуць акрамя экрана, што там будзе па всякіх сэнсарах, будуць глядзець яны там сэрца, напэўна, магчыма тэмпературу, магчыма сучасныя гадзіннікі складана уявіць без датчыка сэрца біення. Спадзяюся, да? Але ўсё-такі, калі яны робяць прадукт, магчыма, open-source, ўсё ж такі напішуць про open-source, наколькі будуць адкрытыя гэтыя датчыкі, іх драйверы і іншыя,
наколькі яны захацяць зрабіць прайс больш-менш адэкватным і калі яны будуць думаць пра батарэю, наколькі яны хацяць, каб доўга яна жыва, бо ўсё ж такі датчыкі выкарыстоўваюць гэта ўсё. Магчыма, якая там будзе версія больш танная, там толькі экран, напрыклад, там Bluetooth і больш жыве і больш крутая версія. Ну, як опцыі, канешне. Ну, трэба адзначыць, што Pebble для свайго часу былі даволі дарагім гадзіннікам. Пры гэтым мелі шмат хто скардзіўся на іх гэта быў выгляд. пачатак. Шмат хто скардзіўся на іх выгляд, пластикавы, такія амаль цацачныя гадзіннікі. Што ёсць, то ёсць, я не буду хаваць, што это сапраўды было. Ну, тым не менш, да, тэхналогіі крыху шагнулі з тых часоў. Ёсць зноўку тыя ж гарміны, які з'яўляецца, мне здаецца, даволі добрым прыкладам смарт-гадзіннікаў, бо ўсё яшчэ трымаюць батарэю, пры гэтым у дарагіх, ну і нават у маіх гадзінніках. Ёсць нават GPS, ён, канешне, таксама дадаткова ўплывае на батарэю, калі включаны. Але тым не менш, ты тэарэтычна можаш дзесьці, я думаю, можа быць сотні трекаць плюс-мінус там сваю пазіцыю, не апасаючыся, што гадзіннік у тебе сядзе, можа менш. Слухай, яны ж ўсё адно працуюць у сувязі з тэлефонам. Ну, што там GPS? Гарміны якраз такі вельмі насамрэч ставяць у сваёй філасофіі, што гадзіннік это асобны дэвайс цалкам. Яму тэлефон на самой справе не патрэбны. То бок, да, eventually ён можа синхронізавацца з твоім тэлефонам. Ты ім кіруеш праз тэлефон, але тэарэтычна ты можаш адкласці тэлефон, включыць на сваіх гармінах музыку для прабежкі, напрыклад, і там затрекаць свой маршрут і гэтак далей. Ты можаш пры адсутнай сувязі там выкарыстоўваць это як велакамп'ютар які-небудзь, яшчэ штось. Ну, карацей, у іх там крыху багатая в гэтым сэнсе філасофія. Трэба больш дэталёва, канешне, азнаёміцца, каб штосьці сцвярджаць, але вельмі бачна, што яны ставяць мэту перад сабой, тыпу, мы самастойны дэвайс, нам тэлефон на самой справе не патрэбны. То бок, гэта такі паўнаварсны тэлефон, але ў іншым форм-фактары. Ну як, у яго сімкі няма, таму... Ну, у маіх, як мінімум, я не ведаю, як там зараз яшчэ у сучасных мадэлях. Маім проста ўжо гадоў 5, калі не памыляюся. Можа, крыху менш. Ну, ладно. Ну, ввогуле, я выказаў, што мне патрабуецца гадзінніка, гэта добрая батарэя, гэта добры дызайн. Калі гэта будзе, то можна будзе паглядзець на гэтыя Pebble. Але галоўны плюс гэта open source, гэта то, што люблю, і у меня заўсёды ёсць жаданне падтрымаць такіх распрацоўшчыкаў. Ну, я запісаўся ў іхні вейтліст, яны зараз на сайце Rebel, дарэчы, да, існаваў пасля таго, як кампанія Pebble закрылася, існаваў праект, які ўсё ж прадліваў жыццё вашаму гадзінніку, адвязваў яго ад сервісаў, якія патэнцыйна маглі удзельнічаць у працы, карацей, гадзінніку і дазваляў перанесці функцыянал, карацей, на іншыя рашэнні. Называўся ён Rebel, вось, і з дапамогай гэтага Rebel вы тэарэтычна маглі б карыстацца гадзіннікам дагэтуль, а цяпер на іх сайце прям ёсць збор інфармацыі пра тых, хто цікавіцца праектам далей. Добра, давай глядзець далей тады. Слухай, я, напэўна, хачу пра SQLite. Ну, давай паразмаўляем пра SQLite. Давай, напэўна, я нешта коротка распавядзем. У нас ўсё ж такі слухаюць часам не вельмі тэхнічныя людзі. Напэўна, тэхнічныя людзі хутчэй за ўсё ведаюць, што такое SQLite, але гэта такая база даных, прабачце. Ну, я звыкнуся казаць даных размер дадзеных, то дадзеныя это нам умовы. Праз пару выпіскаў ўсё будзе добра. Магчыма. Дык вось. Это база даных, якая выкарыстоўваецца амаль паўсюль зараз. У сэнсе, у вашым тэлефоне, у вашых смарт-гадзінніках, хутчэй за ўсё, у вашых праграмах на камп'ютары, у шматлікіх, не ва ўсіх, але ў шматлікіх. Это такая база даных, якая вельмі... Яна звычайна не як асобная праграма ідзе, яна встраиваецца в праграму асноўную і размяшчае свае файлы у выглядзе аднаго файла на вашым жорсткім диску. Яна пры гэтым даволі хуткая, яна даволі функцыянальная, не горш за іншыя складаныя сістэмы. Хіба што праблемы пачынаюцца, калі мы хацім нейкі канкурэнтны доступ да гэтай базы даных мець. Таму звычайна не выкарыстоўваецца ў якасці
базы даных на веб-праектах, якія там адначасова працуюць з шматлікімі кліентамі. І то звычайна ёсць і там некаторыя рашэнні. Коротко так. Напісанае на C, невялічкай камандай. Есть што дадаць? Ну, ўсё так. Гэта маленькая, хуткая база данных. І што мяне зацікавіла, я пачаў глядзець навіны пра SQLite і шмат пытанняў да таго, кім яна распрацоўваецца. З аднаго боку гэта open-source прадукт, а з іншага яны не прымаюць pull рэквестаў. Ты ведаў гэта? Штосьці, мне здаецца, крыху такое чуў, але, скажем так, ніколі не размышляў над гэтым больш дэталёва. Вось, у іх нейкая ліцэнзія, што там напісана такая штука, што яны там спрабуюць зрабіць цалкам адкрыты прадукт, і таму яны не прымаюць pull рэквесты, бо рызыкуюць такім чынам атрымаць нейкі код, які там будуць нейкія праблемы з ім. Таму калі вы жадаеце нешта туды дадаць, вы там можаце там напісаць прапанову, і разработчыкі, якія падтрымліваюць, распрацоўшчыкі, якія падтрымліваюць SQLite, яны, магчыма, напішуць код у рэпазіторыі вось такі, які вы хацеце. Цікавая, окей, нечакана. Так, і таму прадукт быццам бы open source, но вось кантрыбуціць туды вялікая праблема. І некаторыя людзі спрабуюць вось зрабіць форк для SQLite, каб ён быў па-сапраўднаму адкрыты, магчыма, можна было нешта паляпшаць. Магчыма, ёсць нейкія pull-рэквесты, якія доўга чакаюць, а яны не дадаюць туды. І вось я знайшоў такі прадукт ад кампаніі, я так разумею, Tarso. Яны спачатку спрабавалі зрабіць форк на C, а потом зараз спрабуюць зрабіць форк на Rust. Нават ёсць нейкія бібліятэкі для моў праграмавання. Прабач, это ж лічыцца не форкам. Ну, калі это іншая мова праграмавання, то это рэімплементацыя. Ну, спачатку ты робіш форк, а потым ты часткамі замяняеш нейкія модулі. Ну, допустим. І ўсё ж такі гэта форк, бо яны спрабуюць падтрымліваць усе стандарты SQLite. І ўсе багі? Я неяк наткнуўся на тыкток Мішы, дзе ён распавядаў пра SQLite. Я расказаў, што там існуюць нейкія памылкі, якія застануцца назаўсёды, бо, магчыма, існуе софт, які на этой памылкі рылаецца. Тыпу, літаральна, багі, якія пакрытыя тэстамі. Бо SQLite пакрыты тэстамі на 100%, наколькі я памятаю. Ну так, там нешта яшчэ там вельмі вялікая колькасць тэстаў. Але праз тое, што это embedded solution, то бок он вбудоўваецца ў ваш софт, у вашу экасістэму. Зноўку, ён існуе в Android, ён існуе ў iOS у якасці асноўнага стораджа вашых даных, вашай праграмы. Ну, ў сэнсе, распрацоўшчыкі, калі робяць софт на ваш телефон, у іх ёсць варыянты, канешне, дзе храніць даныя для гэтага софта. Але адным з самых відавочных рашэнняў будзе SQLite база, якая прям, ну, сервуецца самой сістэмай. Таму, да, вбудаваная на шмат дзе, шмат версій, напэўна, існуюць в прадакшне, так бы мовіць. І распрацоўшчыкі, напэўна, у нейкім сэнсе нават не могуць сабе дазволіць адыход ад некаторых багаў, якія ўжо, ну, так склалася, былі занесены. Ну, то бок, папулярнасць прадукта можа стаць праклёнам у нейкі момант. Калі ты фіксіш нейкі баг, а потым адвальваецца. Ну, так, атрымліваецца, да, калі ты пафіксіш баг, то код, які перайдзе на новую версію гэтага SQLite, патэнцыйна зламаецца. І, ну, тэарэтычна, гэта праблема. Ну так, але, канешне, форкі гэта цудоўна, а мне больш усяго цікавіла то, як працуе open source, як бывае ён працуе ў розных версіях. Бо довольно-таки часто open-source прадукты, яны ўсё ж таки належаць нейкай кампаніі, і нейкая кампанія займаецца падтрымкай яго і прымае або не прымае pull-рэквесты. Ну, я бы сказал, что это крупные open-source прадукты, але, па-першае, не ўсе, па-другое, open-source складаецца не толькі з іх. Ёсць так, але рэпазіторыі звычайных аматараў, даже нават на кшталт мяне, так у мяне існуе некалькі рэпазіторыяў, які патэнцыйна мог бы выкарыстоўваць хтосьці іншы, але праз тое, што я нават не спрабую іх распаўсюджваць, то нафіг нікому не патрэбныя. Так, вось я таксама калісь глядзеў на рэпазіторый
PyWrite, это LSP-клиент для Python. Майкрасофтовський, да. Так, майкрасофтовський. І для яго зрабілі форк based PyWrite, калі ведаеш, і менавіта з-за таго, што першыя належаць Microsoftу, і яны не прымаюць усялякія pull-рэквесты і часта не фіксяць нейкія багі. Там, калі паглядзець на сайт Base PyWrite, там адна з прычын, што распрацоўшчык спрабаваў, здаецца, баг нейкі завесці на PyWrite, а яму мейнтэйнер проста адказаў нешта типу, не стваряй багі, ты просто займаеш наш час, пашоў к чорту адсюль. Пацешна. Але, ну, там і багато open source. Не падабаецца, бяры, рабі форк і рабі па-свойму. Ну так, але ж атрымліваецца, што ёсць такі асноўны прадукт, дзе кампанія ўсё ж такі робіць нейкую распрацоўку, а кампаніі звычайна кудаць грошай, таму там распрацоўка ідзе хутчэй. Так, ёсць такая праблема. Асноўны прадукт, ён больш папулярны, то есть камьюніці таксама звяртае на яго больш увагу. І калі ты хочаш зрабіць форк, табе патрэбна, ну, прыбэзіцца час ад часу. І падтрымліваць гэта аднаму даволі складана. Магу уявіць так. Тут часам на невялічкую каманду складана сінхранізіравацца, бо ты адну задачу рабіў, можа, часткова там не дарабіў, але яна ўжо там в дэвелоп бранче, другому чалавеку трэба рэлізіць свой код, і таксама пачынаецца гэтай свістапляскі. Ну вот вось. У невялічкім праекце на невялічкую каманду таксама бываюць праблемы, не кажучы ўжо пра вялікія праекты, якія з грашыма, з колькасцю мейнтэйнераў нейкай шалёнай і гэтых далей. Вось і вось, да. Час ад часу вялікія кампаніі выкарыстоўваюць open source больш як, напэўна, рэкламу для сабе. То бок, вот, глядзіце, у нас есть open source праект. Канешне, ён можа рабіць не ўсё, калі вы хочаце больш, то пакупайце наш закрытую версію. Дык што? Я не ведаю, што у меня нет нема васнаў ніякіх. Да чаго ты вёў-то? Open source праект не заўсёды такі ж open source. Ну, здаецца, што ісходнікі адкрыты, але там палепшыць не заўсёды нешта можна. Бывае складана, там адкрыеш pull-рэквест і чакаеш там гады, калі нехта паглядзіць на яго. Па-другое, форк для SQLite можа патрэбен, можа не. Зараз ўсё ж такі на расце робяць шмат добрых прадуктаў, можа нешта ўзляціць, можа будзе нешта добрае. Ну, конкретно пра канкрэтны форк, які мы размаўляем, перапісвае па крышачку кавалачкі SQLite на Rust, ужо могуць пахвастаць некаторымі сваімі поспехамі up to 20%, по-моему, хуткасці, але на банальным запыце Select 1 ці щось такое. Там яшчэ да халеры працы. Яны ж будуць намагацца падтрымаць усё, што робіць SQLite, і гэта шмат усяго. Але ж там на GitHub pull-рэквесты адкрытыя, там людзі таксама спрабуюць нешта дадаць. Дарэчы, назва цікавая, мне здаецца. Ну, Limbo. Я б сказал, што это як мінімум цікава, як адукацыйны праект. І ёсць шанец, канешне, што это можа быць нейкім рэплейсментам для SQLite у будучыні. Ну, каб быць рэплейсментам, ім трэба дагнаць SQLite, зрабіць усё, што ім патрэбуе, і пачаць ісці наперадзе яго. То бок дадаваць разлічныя фічы новыя, падтрымку новых сінтаксісу, гэта павінна быць, напэўна, хуткасць, гэта павер і бібліятэкі для розных моў праграмавання. Я дзесьці нават чуў, што SQLite можа ў некаторых момантах нават і Redis абганяць па хуткасці. Напэўна. Redis замест Redis зараз нешта другое выкарыстоўвае жа. Да не, щось Redis мне здаецца. Ну, як мінімум у нас. Redis быў open-source і зрабіўся closed-source, не? Магчыма, зрабіўся новы бранч які-небудзь. Ну, да, яны ўвелі, паходу, нейкі. Яны змянілі ліцэнзію, і людзі пачалі рабіць форкі. Ну, у нас ўсё яшчэ. Вось, таму любы open-source праект у любы момант можа зрабіцца закрытым праектам. Трэба назіраць, рабіць форкі, калі што не так. А было щось такое? Прям гучно так само, не толькі з Redis. Слухай, так было з Java. Там же з Oracle пачаў рабіць неведама што. Ну, так адбылося з усімі прадуктамі, калі купілі сам Microsystems. LibreOffice, OpenOffice, гэта ўсё. Так адбываецца з докерам, здаецца. Все, што яны ж намагаюцца прадаваць кліенты.
замест таго, каб рабіць бясплатную. Ну, з іншага боку, да, open source, тому OpenJDK там з'яўляецца і так далей. Я пытаю, што звычайна это не канец і кам'юніці, калі гэта сапраўды патрэбна штосьці, не будзе адтойваць. Кам'юніці так, але ж усё-такі буйны праект часцей за ўсё падтрымліваецца за кошт буйных кампаній, якія даюць туды грошы. Ну, звычайна глядзі, як гэта звычайна адбываецца. Калі это зноўку гэта патрэбны праект, то тыя open source рашэннем звычайна карыстаецца нейкая адна кампанія, якая вырашыла зрабіць іх closed source там ці нейкая яшчэ, ці нейк там адбранчвацца ў новы бранч. Звычайна існуе хаця б яшчэ адна вялікая кампанія, якая таксама карыстаецца нейкім такім інструментарыем, таму звычайна вельмі хутка з'яўляецца форк, вельмі хутка прыходзіць грошы ад гэтай другой кампаніі на падтрымку этого всего. Яны гэты форк могуць закрыць і выкарыстоўваць толькі ўнутры сабе. Ну, да бясконцасці можна працягваць. Кампаній звычайна менш, чым людзей. Ну так. Ладно. Няма чаго больш казаць. Open source добра, але трэба быць асцярожным. Вендарлок ён такі, ён заўсёды існуе. Будзем спадзявацца, з пеблом так не будзе. Ён будзе адкрыты і ўсё будзе круто. Будзем паглядзець. Давай наступную тэму. Давай. Яшчэ одну можа. Слухай, тут у нас 3 засталося. Якую? Не, якая тебе больш падабаецца. Я ж так разумею, ты в EPAM працуеш. Так. Хочешь про EPAM? Я в тебе спросил, хочешь поговорить про свою компанию? Я не буду казаць про компанию, я скажу про корпорации, напэўна. Навіна про што? Навіна про... Называется так, EPAM абышоў Google і Apple у рэйтынгу найлепшых месцаў для працы паводле версіі Glassdoor. Першае, прачытаў гэту навіну, і я вырашыў зарэгістравацца ў Glassdoor, паглядзі, што это такое. Окей. Вось, нечым нагадвае LinkedIn, але нейкі больш ананімны, там людзі могуць скардзіцца. Не, чакай, это ж не LinkedIn, это прям вось, як это, рэйтынгі. Там людзі ананімна могуць пакінуць нейкі водгук на кампанію, у якой працаваў. Ну, гэта ўсё ж такі нейкая сацыяльная сетка. Там могуць пісаць водгукі, там могуць нешта абмяркоўваць, задаваць пытанні і гэта далей. Да. Там ёсць такі функцыянал таксама. Згодны. Вось. Па-другое, па поводу таго, EPAM, альбо Google, альбо Apple. Ты хочаш, щоб я про EPAM сказаў? Я скажу, кажи, што хочаш. Я скажу про EPAM вось што. Калісь там дырэктара пра яго так казалі. EPAM гэта вялікі сусвет, насамрэч. І калі ты працуеш у EPAM і, напэўна, у любой іншай, як іх называюць, кампаніі, якія займаюцца працай на іншыя, аутсорс кампаніі. Бодішопы? Гэта... То бок, калі працуеш у EPAM, цябе ёсць магчымасць папрацаваць з іншымі кампаніямі. То бок, ты працуеш з тым жа Google, ты працуеш з тым жа Apple, ты працуеш там... Хто ёсць на скріншоце ёсць? HDR, Darden, то есть Mercedes, Nike, шмат якія кліенты існуюць у такіх кампаній, і ты можаш паглядзець, якая там ёсць культура, якія выкарыстоўваюцца інструменты, і калі, напрыклад, ты працуеш у Google, ну, напэўна, ты не захочаш мяняць кампанію на што-то іншае. Всё ж такі Google прапануе высокія заробкі, нейкія условия, там, цудоўны офіс, ежа і іншае. І ты будзеш там, табе не падабаецца набор інструментаў, але ты будзеш працягваць працаваць. У аутсорс-кампаніях цябе заўсёды ёсць магчымасць змяніць праект і папасць зусім у іншы сусвет. Гэта, ну, робіцца вельмі проста. То бок у рамках адной кампаніі ты быццам бы працуеш на іншую кампанію. Буквально за 1 месяц без вялікіх сумоваў. І гэта насамрэч вельмі вялікі плюс аутсорс кампаній. Ты можаш хутка знайсці, што табе падабаецца. Так, алло. Да. Нешта ў мяне адвалілася, здаецца, і толькі міт чамусьці. Дзіўна. Ну, ты цяпер на месцы. Так, што я казаў? Про тое, што у тебя ёсць магчымасць паглядзець на іншыя кампаніі, на іх інструменты і гэтак далей. Ну так. Всё? Напэўна, пакуль так. Зараз пагляджу навіну, што тут яшчэ пішуць. Ці не думаеш ты, што ну, гэта проста нейкая, так бы мовіць, выпадковасць, связаная з тым, што
далеко не кожны удзельнік, працаўнік кампаніі, што EPAM, што не EPAM, пакіне такі водгук на Glassdoor, і такім чынам, ну, типу, это не зусім адлюстраванне таго, што ёсць на самой справе. Ну, рэйтынгі ўвогуле ніколі не адлюстраванне нічога, бо, як это звычайна, ты ідзеш пісаць водгук, калі, ну, альбо вельмі добра ўсё, альбо вельмі дрэнна. Ну, факт. Прычым, дрэнна там больш варыянтаў, можа быць, не абавязкова прям вельмі дрэнна, але што тебе там, не ведаю, настолькі задалбала, задратавала і так далей. Што ты уже не можаш трымаць гэта ў сабе. Ну, і агулам, да, людзей незадаволеных, яны часцей за ўсё і грамчэй. Што яшчэ тут пішуць, бачу, адлажаныя працэсы сярод плюсаў у EPAM. І што скажаш сам? Адлажаны? Розныя. Але, зноў-такі, калі ты працуеш з рознымі кампаніямі, тебе іх магчымасць паглядзець на гэтыя працэсы і зразумець плюсы і мінусы. І калі там ты менеджер альбо лід, да, ты можаш будаваць сам гэтыя працэсы, як тебе падабаецца. А калі ж ты працуеш у нейкай прадуктовай кампаніі, як я бачу, там звычайна працэс, ну, адзін заўсёды на ўсе аддзелы і ўсе так працуюць, як прынята ў гэтай кампаніі. Ну, тым не менш, ты в залежнасці, конечно, мне здаецца ад памеру, але калі гэта штосьці не вельмі вялікае, то ты, хутчэй за ўсё, вельмі наўпрост можаш і ўплываць на гэтыя працэсы таксама, нават не будучы лідом. Ну так, ёсць такая. Я сам да розных аутсорс-кампаній не вельмі добра ставлюся, не ў сэнсе, што яны кепскія, а ў сэнсе, што яны не мае. Я чалавек, які, звычайна, адчувае нейкую датычнасць да праекту, таму мяне ў пэўным сэнсе балюча змяняць там працу гэтак далей, бо гэта ж маё, таксама я рабіў гэтак далей, я радзею за гэтак далей. Не да фанатізму, вядома, мяне рэплікі пра «Мы ж адна вялікая сям'я» не чапляюць, хаця, магчыма, быў перыяд. Але зараз ужо не. Але, звычайна, лаяльнасць у мяне падвышаецца проста праз тое, што я зрабіў важны ўнёсак там у канкрэтны праект, канкрэтны прадукт, таму, звычайна, мне мадэль аутсорса вельмі не блізка, бо в любы момант твоё дзецішча стане не тваім дзецішчам. Ёсць такое, да, згодзін, шмат хто пакутуе за гэтага, што так, на open-source твоя задача... Фу, блин, какой open-source? Чекай, это ж не так называется. Аутсорс. Аутсорс, да. На аутсорсе твоя задача не рабіць прадукт лепей, як сваё дзіця, а рабіць твайго кліента больш шчаслівым. То бок зрабіць то, што ён патрабуе ад табе, ён вырашае, прадукт добры альбо недобры. Абмежаваны ўплыў на прадукт. Так. Не, ну, у прадуктовую, у пэўным сэнсе, прыблізна ж так жа працую. Просто, калі, скажем так, бываюць выпадкі, калі кіроўца нейкі самадур, твоя задача зрабіць яго шчаслівым. А бывае выпадкі, калі ўсё ж такі кіроўца разумее, што яго ў першую чаргу нашы кліенты — это нашыя кастамеры, тыя, хто карыстаюцца прадуктам, гэта далей. І ў такім выпадку ты прям, ну, не ведаю, можаш пабачыць на каком-нибудь форуме воду, гэта далей, он таксама працуе на цябе, непасрэдна, это ж я рабіў. Вось, да, вось. Хотел просто сказаць, што і ў прадукце такое бывае, а ты зноў адваліўся. Алло? Да. Што, паразмаўляў сам з сабой? Ну, на якім моманце ты мяне пакінуў? Толькі ў гэтым выпуску ты пахвастаўся сваім кінетікам. І вось цянаце. Ну, гэта ж не ведаю. Ты не кінетік, напэўна. На комп па кабелю падлучаны. Все добра павінна быць. Добра. Як скажаш. Прадуктовая кампанія «Дырэктар Самадур». Это вось апошняе, што ты пачуў. Да, я сказаў, што прадуктовая кампанія бываюць розныя, калі дырэктар Самадур, тады ён твой кліент, канешне, але звычайна ўсё ж такі такога няма. І звычайныя кастамеры, звычайныя людзі, якія карыстаюцца прадуктам, з'яўляюцца твоім кліентам, ты
у ней, ну, ты можешь пайсці на форум, на водгукі там в Google Play ці яшчэ дзе в залежнасці твоего продукта, і часам ты можешь пабачыць водгукі як добрыя, так і не вельмі, і заўсёды у тебя вось гэта я рабіў, і гэта пахвалілі, вось гэта парухалі, клява, прикольна, ёсць што рабіць і гэтак далей. Можаш нават в бэклог задачку закінуць по следах і гэтак далей. Ну все, не ведаю, мне блізко гэты момант, але агулам эфект як у open-source, калі ты задавальняеш кліента з продуктам, задавальняеш дырэктара, SEO там ці гэтак далей, бывае і такое, вядома. Ну так, бывае прыемна бачыць свой прадукт там у вялікім інтэрнэце, калі нехта карыстаецца ім, а ты яго рабіў. Што яшчэ наконт кампаній? Вельмі цікава, што вось пачаўся калі крызіс, і пасля каранавіруса пачалась гэта гісторыя, калі пачалі звальняць і вельмі зменшаць бенефіты. І, здаецца, кампаніі зразумелі, што можна іх быццам бы не вяртаць асоба. Ну, так, это ж амаль заўсёды працуе, это ж не толькі Беларусь, тыпу, зрабі горш і паглядзі, як будзе, это ж насамрэч усім выгадна. Тыпу, як-то, пакуль people хавае, можна рабіць. Усё. Ну, это правіла, якое можа крыху грубавата гучыць, але тэарэтычна можа прымяніць для ўсяго. Тыпу, любым месцы, дзе ёсць нейкае кіраўніцтва, можна зрабіць штосьці горш, паглядзець на рэакцыю і хутчэй за ўсё не адкаціць нейкае рашэнне. Это ж, ну, можна так зрабіць. Ну вось зараз, як тренды гэтага сезону і прошлого сезону, намагаюцца кампаніі вяртаць усіх у офіс, і некага атрымоўваецца, некага не. Ну, відавочна, это вельмі індывідуальна, бо... Карпаратываў не бачна вялікіх. Бо, ну, людзі просто... Людзі то тут, то сям, то тут... У сэнсе, хто параз'язджаўся зноўку? Мы уже, по-моему, это абмяркоўвалі, што нават у Сан-Франциско людзі пасля ковіда плюнулі на бешаную аренду і паехалі падалі ад Крэмневай даліны, і каб эканоміць на арэндзе. Да і, напэўна, і прадукту там таксама даражэй. Вось. І сабраць усіх назад у офісы задача, напэўна, вельмі складаная. Кампаніі, якія так ці інакш звязаны з нашым рэгіёнам, хутчэй за ўсё таксама будуць не мець поспеху ў гэтым, як мне здаецца. Плюс і трэці фактор. Людзі просто, ну, ёсць шмат людзей, як я, напрыклад, якім просто банальна спадабалася працаваць аддалённа. І яны ўжо не вельмі хацяць у офіс. Офісы шумныя, офісы і так далей. Я гатовы, не ведаю, нейкія камандзіроўкі час ад часу устраиваць в офісы. Я, можа, нават мог бы, тыпу, тыдзень на квартал толькі в офісе сидзець. Ну, напрыклад, такого штосьці. Бо, ну, понятно, я зноў размаўляю сам з сабой. У Александра сёння нейкія праблемы з інтэрнетам? Да. Вось он з'явіўся. Карацей, тренд на заганянне офіса, мне здаецца, это складаны тренд. Я з ім зноўку не згодны. Усё яшчэ, як і ў мінулых выпусках я пра гэта казаў. Тое, што EPAM набраў больш водгукаў, это файна, бо ўсё ж такі кампанія з нашымі каранямі. Але тэхнічныя праблемы не дазваляюць нам больш-менш акуратненька завяршыць гэты выпуск. Таму з вами развітаюсь я. Дзякуй вялікі за праслухоўванне, дзякуй вялікі, што з намі. Спадзяюся, папішыце каментарыі, залайкайце, гэтак далей. І падкаст «Праграмісцкі код» знікне яшчэ да пару тыдняў. Як заўжды, пачуемся ў наступным выпуску.